У чым заблытаўся Лукашенко, за што арыштавалі яго высокага чыноўніка, а таксама чаму гэтыя выхадныя забралі жыцці дзясяткаў чалавек. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Стала дакладна вядома, за што арыштавалі беларускага топ-чыноўніка. Гаворка ідзе пра Дмітрая Рыбко. Яму 50 гадоў, і раней ён працаваў першым намеснікам ва ўпраўленні справамі Александра Лукашэнкі. На гэтай пасадзе Рыбко прабыў 1,5 года, а ў цэлым у сістэме ажно 20. Але ў пачатку 24 года чыноўнік раптам знік. Як высветлілася пазней, бо яго арыштавалі. Пасля пра яго загаварыў нават сам Лукашенко. Первый заместитель управляющего делами президента Рыбко, взяточник, клейма ставить негде, сидит. Цяпер жа стала вядома, у чым канкрэтна вінавацяць чыноўніка. На лаве падсудных цяпер не толькі Рыбко, а яшчэ двое камерсантаў – Віталь Вінніченка і Олег Хомутоўскі. Вінніченка ўзначальваў будаўнічую кампанію з назвай «Владзіслав Строй», а Хомутоўскі – кампанію «Акова», якая займаецца плацежна-прапускнымі сістэмамі і сістэмамі электроннай чаргі. Цяпер усе трое фігуранты гучнай карупцыйнай справы. Рыбко абвінавацілі ў атрыманні хабару ў асабліва буйным памеры і злоўжыванні службовымі паўнамоцтвамі, а бізнесменаў у тым, што яны занеслі чыноўніку той самы хабар. Цяпер былы лукашэнкаўскі функцыянер можа атрымаць да 15 гадоў калоніі, а камерсанты да 10 гадоў. Крывавы уікенд. Цэлы шэраг трагедый адбыўся як у Беларусі, так і па-за яе межамі. У Жлобінскім раёне выбух забраў жыцці 3 чалавек. Што дакладна здарылася, яшчэ высвятляецца, але папярэдне ў двары дома выбухнуў кіслародны балон, у выніку чаго бацька і двое дзяцей загінулі на месцы. Мужчыну было 35 гадоў, а малым год і 3. Яго жонка і яшчэ адзін іх 6-гадовы сын знаходзяцца ў бальніцы. Яны выжылі, але атрымалі вельмі сур'ёзныя траўмы. Цяпер стан малога ацэньваюць як адносна стабільны, але цяжкі. А ў суботу 1 лютага расіяне ударылі па сваіх жа мірных грамадзянах. На школу-інтэрнат горада Суджа Курскай вобласці, які кантралюецца Украінай, упала авіябомба. У выніку здарэння 95 чалавек апынуліся пад заваламі. Большасць з іх гэта ляжачыя, пажылыя, а таксама людзі з інваліднасцю. Прычым на момант бяды ў будынку знаходзіліся мясцовыя жыхары, якія рыхтаваліся да эвакуацыі, у тым ліку жанчыны і дзеці. Украінскія вайскоўцы сцвярджаюць, што удар быў нанесены мэтанакіравана. Яны адзначаюць, што расіяне дакладна ведалі, што ў інтэрнаце былі выключна цывільныя асобы. Пазней па месцы трагедыі працягнуліся ўдары. Расіяне пачалі біць ужо дронамі, і гэта не давала разабраць завалы. На момант выхаду нашага выпуску дакладная колькасць ахвяр яшчэ не была вядомая, але папярэдне загінулі як мінімум 4 чалавек. Яшчэ 4 атрымалі траўмы і знаходзяцца ў цяжкім стане. Але і гэта не ўсё. У той жа дзень расіяне ударылі па Палтаве. Там быў разбураны звычайны жылы 5-павярховы дом. У выніку загінулі 14 чалавек, сярод якіх двое дзяцей. 20 чалавек атрымалі раненні і траўмы. Яшчэ адна трагедыя здарылася ў калоніі пад Віцебскам. Там знайшлі нежывым аднаго са зняволеных. Усё адбылося ў выпраўленчай калоніі нумар 3, вядомай таксама як Відзьба. 50-гадовы мужчына адбываў там вялікае пакаранне па наркатычным артыкуле. Вядома, што ён быў асуджаны на 16 гадоў. Мужчына меў расійскае грамадзянства і прасіўся, каб яго перавялі адбываць тэрмін у Расію. Такое магчыма і часам практыкуецца, прычым у Расіі асуджаныя па такім артыкуле маюць права на умоўна-датэрміновае вызваленне ці іншыя льготы. Тады як у Беларусі падыход да асуджаных за наркотыкі вельмі жорсткі. Але ж канкрэтна гэтаму зняволенаму адмовілі ў такім пераводзе, і праз нейкі час мужчына рашыўся на страшны крок. Яго цела знайшлі ў адным з гаспадарчых памяшканняў калоніі. Асноўная версія падзей – самагубства. Дзікая гісторыя адбылася ў Жыткавічах. Там у галаве 10-гадовага хлопчыка знайшлі 2 дзіркі. Першымі гэта заўважылі рэнтгенолагі, якія праводзілі малому камп'ютарную тамаграфію. Яны ацанілі выяўлены дэфект як пералом, які мог быць вынікам удару тупым прадметам, а гэта ўжо падстава для крымінальнай справы. Таму медыкі паведамілі пра сітуацыю сілавікам і зрабілі яшчэ некалькі даследаванняў і экспертыз. У выніку аказалася, што гэта не нейкая траўма, а рэдкая прыродная анамалія. Прасцей кажучы, косткі чэрапа самі сабою зрасліся такім дзіўным чынам. Трывожныя трэніроўкі і дзіўныя заявы генералаў. Лукашенко працягвае дрэсіраваць армію, і цяпер у беларускім войску пачалася чарговая праверка боегатоўнасці.
Гэтым разам збіраюцца тэсціраваць тэхніку, у тым ліку і беспілотнікі і сродку барацьбы з імі, а таксама будуць прызываць ваеннаабавязаных з запаса. Кіраваць гэтай праверкай будзе начальнік генштаба генерал-майор Павел Муравейка. Ён вядомы ў першую чаргу сваімі выказваннямі ў бок суседзяў. Напрыклад, гаваркі генерал гразіўся сілай і зброяй прарубіць праз Літву калідор для беларускіх тавараў. Але ж цікава, што іншы генерал за пару дзён цалкам змяніў сваю рыторыку. Гаворка пра дзяржаўнага сакратара Рады бяспекі Аляксандра Вальфовіча, які перад выбарамі максімальна нагнятаў абстаноўку і палохаў беларусам уварваннем захаду. Як толькі выбары прайшлі, Вальфовіч рэзка супакоіўся. Вось яго новая цытата. Выключаць эскалацыю нельга, але мы не бачым прыкмет, што б казалі аб развязанні агрэсіі ў дачыненні да Рэспублікі Беларусь. Сам жа Лукашенко сёння прымае чарговага расійскага губернатара і намагаецца прадаць яму максімальную колькасць тавараў і паслуг. Дмитрий, приветствую вас. Я подумал о том, хоть вы географически не близкие, но это не значит, что чужие. Да, душевно. Совершенно верно. Калі коротка, то ён паабяцаў, што Беларусь можа пастаўляць калі не ўсё, то многае. Ну і традыцыйна трохі паскардзіўся на жыццё. Праўда, разважаючы пра цяжкія часы і выклікі, Лукашенко і сам трохі заблытаўся ў тым, што адбываецца і як ён гэта ўсё ўспрымае. В этом вижу хороший знак на перспективу в плане решения тех главных вопросов, которые сегодня стоят перед Россией и Белоруссией. Жизнь поставила эти вопросы, и если бы у меня спросили, я этому рад или нет, мне трудно было бы ответить. А хорошо то, что наконец-то и внешние условия заставили нас заниматься своими проблемами внутри и меньше посматривать по сторонам. Падчас трэніроўкі па футболе ў Ашмянах 11гадовы хлопчык павіс на перакладзіне, у выніку чаго вароты упалі проста на яго. З цяжкімі траўмамі школьнік быў шпіталізаваны. На шчасце, яго жыццю нічога не пагражае, але следчы камітэт завёў па факце здарэння крымінальную справу, бо вароты не былі замацаваныя належным чынам. Хутчэй за ўсё абвінавачаным цяпер стане трэнер. Яму пагражае да 4 гадоў калоніі. Страшны канвеер працягвае працу. У Мінску за палітыку будуць судзіць цэлую сям'ю. Гэта Мікалай і Алена Ляпешкі, а таксама іх дарослы сын Мікіта. Усім траім інкрымінавалі 342 артыкул, а гэта удзел у мірных пратэстах. Цяпер сям'і пагражае да 3 гадоў калоніі. А маладой настаўніцы з Мінска пагражае гіганцкі тэрмін за кратамі. Алену Бадзяка пачалі судзіць па 2 крымінальных артыкулах. Гэта распаліванне варожасці і заклікі да нанясення шкоды Беларусі. Цяпер Алене пагражае да 12 гадоў калоніі, прычым падобна, што справа ў каментарыях. Апошнім часам менавіта па такіх артыкулах судзяць людзей, якія пісалі нешта ў тэлеграме альбо іншых сацыяльных сетках. Да 18 гадоў можа атрымаць былы міліцыянт. Артём Ліцевіч працаваў у органах у сярэдзіне нулявых, а пасля быў звольнены за парушэнне умоў кантракта. Пасля гэтага ён стаў дальнабойшчыкам, і вядома, што пасля чарговага вяртання ў Беларусь яго затрымалі і абвінавацілі адразу па 2 артыкулах. Першы гэта удзел у пратэстах, а другі заклікі да санкцый. Пакаранне па такім артыкуле вельмі жорсткае, ад 4 да 12 гадоў калоніі. Цяпер Ліцевіча будуць судзіць яшчэ па 2 новых артыкулах. Гэта удзел у экстрэмісцкім фарміраванні і абраза прадстаўніка ўлады. Максімальнае пакаранне тут яшчэ да 6 гадоў. А 29гадовага мытніка Віктара Вераб'ёва будуць судзіць за здраду дзяржаве. Працэс быў закрыты, таму дэталі хаваюць, але вядома, што мужчыну ставяць у віну ажно 5 артыкулаў крымінальнага кодекса. Акрамя здрады дзяржаве, там удзел у экстрэмісцкім фарміраванні, удзел у пратэстах і перавышэнне паўнамоцтваў. Вераб'ёў працаваў старшым інжынерам сувязі на мытні. Верагодна, з гэтым і звязана крымінальная справа супраць яго за перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Цяпер яму пагражае да 20 гадоў калоніі. Агулам жа за здраду дзяржаве ў Беларусі асудзілі як мінімум 94 чалавекі.
Страшнай сітуацыяй з палітвязнямі ў Беларусі пачалі карыстацца махляры. Цяпер памілаванне Александрам Лукашэнкам стала тэмай для ашуканцаў. Махляры пішуць сваякам зняволеных і прадстаўляюцца блізкімі да ўлады людзьмі, а пасля прапануюць вырашыць пытанне з памілаваннем за 2 месяцы. Для гэтага трэба заплаціць $5000. Задатак у 2000 бярэцца адразу, а пасля памілавання трэба будзе перадаць яшчэ 3000. Ашуканцы добра валодаюць юрыдычнай мовай і нават цалкам распавядаюць, як праводзіцца памілаванне, аднак пасля атрымання задатку яны знікаюць. Ёсць і добрая навіна. На волю выйшла палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк. Паліна Шарэнда-Панасюк правяла 4 гады і 1 месяц у зняволенні. Яе затрымалі 3 студзеня 2021 года, і з таго часу яна знаходзілася за кратамі. Спачатку яе асудзілі на 2,5 гады, потым яшчэ двойчы дадавалі па году калоніі. Паліну трымалі ў вельмі кепскіх умовах. На знак пратэсту яна нават заяўляла, што хоча адмовіцца ад беларускага грамадзянства. Вядома, што за час зняволення ў яе пагоршыўся стан здароўя і з'явіўся хранічны панкрэатыт. Бясплатныя цукеркі аказаліся зусім не бясплатнымі. Мінчук заўважыў у краме Еўраопт вось такія цэннікі. 0 рублёў 0 копеек за пакунак цукерак беларусачка. Дык што атрымліваецца? Можна набіраць бясплатна колькі хочаш? Тэарэтычна так, але ў рэальнасці ўсё няпроста. Бо па законе касіры абавязаны прадаваць тавар па цане, указанай на цэнніку. Гэтае патрабаванне дзейнічае з 2019 года. Аднак юрысты тлумачаць, што на практыцы ў Беларусі разглядаюць такія сітуацыі інакш. У такіх выпадках суды нярэдка адмаўляюць у задавальненні патрабаванняў спажыўца і ўстаюць на бок крамы. Пад Мінскам сутыкнуліся адразу 3 аўтамабілі. На жаль, ёсць ахвяры. 21гадовая дзяўчына на легкавым аўто урэзалася ў грузавік, які перастройваўся на дарозе. Ад удару фура перакулілася, а легкавік выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з іншым аўтамабілем. У выніку аварыі памёр 20гадовы пасажыр легкавога аўто. Цяпер на месцы аварыі працуе следча-аператыўная група. 3 дзясяткі змей у звычайнай мінскай кватэры. Маладая сям'я трымае цэлы экзатычны заапарк. Гэта 29 змей, яшчарка і марская свінка, прычым усе яны жывуць у здымнай кватэры, дзе па дамове нельга заводзіць ані сабак, ані нават катоў, але ж для рэптылій гаспадар жылля зрабіў выключэнне і даў свой дазвол. Самі маладзёны кажуць, што змеі ідэальныя хатнія гадаванцы. Яны гіпаалергенныя, нічым не пахнуць, ім не трэба рабіць прышчэпкі. Ядуць змеі рэдка, малыя раз у тыдзень, а дарослыя раз у 3. Яшчэ за імі не трэба часта прыбіраць. У калекцыі мінчукоў ёсць і пітоны, і удавы, і полазы, і вужакі, і шмат хто яшчэ. Самы стары гадаванец гэта сіналойская каралеўская змяя, якой ажно 18 гадоў. Але ж гэта пакуль, бо тыя ж удавы пры добрым доглядзе могуць дажыць ажно да 35 гадоў ці нават да 40. Рачны монстр адшукаўся ў Мінскай вобласці. 2 сяброў паехалі на рыбалку і выцягнулі вось такую істоту. Гэта сом вагою ў 36 кілаграмаў і даўжынёю амаль у дарослага чалавека. Праўда, есці яго не сталі. Пасля фотасесіі рыбакі адпусцілі сваю здабычу назад у раку. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.